Чарговая нататка святара з Магілёўшчыны, гэтым разам пра духавенства і кансакраванае жыццё. Дарагія дакументы касцёла кажуць пра тое, што перш за ўсё парафіяльны святар і іншыя святары у лучнасці з біскупам складаюць важны арыенцір парафіяльнай супольнасці за задачы пастырства, якое прызначана ім. Пробашч і прэзбітэрый, развіваючы супольнае жыццё і братэрства ў святарстве, цэлебруюць сакраментальнае жыццё для супольнасці і разам з ёй. І пакліканы ствараць, арганізаваць парафію такім чынам, каб яна была эфектыўным знакам камуніі. Унутры парафіяльных супольнасцей часта сустракаюцца людзі, якія вядуць кансакраванае жыццё, якое не з'яўляецца знешняй формай ці незалежнай ад жыцця мясцовага касцёла, але з'яўляецца унікальным спосабам прысутнасці ў касцёле, які азначаецца евангельскім радыкалізмам і багаты адмысловымі дарамі. Кансакраванае жыццё, упісанае ў супольнасць з духавенствам і свецкімі людзьмі, упісваецца ў харызматычнае вымярэнне касцёла. Духоўнасць інстытутаў кансакраванага жыцця можа стаць як для свецкіх вернікаў, так і для святароў важнай крыніцай зместу для ажыццяўлення уласнага паклікання. Хто гэта духавенства і кансакраванае жыццё на Магілёўшчыне? Хто гэта? Дык давайце пазнаёмімся. Біскуп Александр Яжыўскі, генеральны вікарый Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, выконвае служэнне на Магілёўшчыне з 2015 года. Ксёндз-канонік Андрэй Далянскі служыць на ўсходзе Беларусі з 1998 года, з'яўляецца духоўным айцом Магілёўшчыны, а таксама пробашчам парафіі Святой Тройцы ў Касцюковічах і апякуецца крычаўскай парафіяльнай супольнасцю. Айцец Ежы Вішгоўскі, кларытын, пробашч парафіі Святога Антонія ў Магілёве. На Магілёўшчыне з 2003 года, а перад гэтым выконваў пастырскае служэнне ў Азёрах, у Гродзенскай дыяцэзіі і ў горадзе Орша, Віцебская дыяцэзія. Айцец Віталій Чабатар, вікарый парафіі Святога Антонія ў Магілёве, з'яўляецца кларытынам. На Магілёўшчыне з 2008 года віцэ-дзекан Магілёўскага дэканату. Айцец Роман Шульц, дамініканец, з 2012 года з'яўляецца душпастырам парафіі Святога Казіміра і Святой Ядвігі ў Магілёве. Ксёндз Андрэй Кеўліч на Магілёўшчыне з 2013 года з'яўляецца дэканам Магілёўскага дэканата, пробашчам парафіі ў Горках і ў Чаусах. Ксёндз Юзеф Серпейка, пробашч парафіі Маці Божай Бялыніцкай у Бялынічах, да гэтага з'яўляўся вікарыем парафіі ў Небаўзяцця Найсвяцейшай Дзевы Марыі ў Магілёве, з'яўляецца сакратаром Магілёўскага дэканату. Ксёндз Міхал Бубен, з 2020 года пробашч парафіі святых Пятра і Паўла ў Шклове, а перад гэтым з кастрычніка 2019 года з'яўляўся душпастырам Сціслаўскай парафіі. Ксёндз Уладзімір Русак, пробашч парафіі ў Небаўзяцця Найсвяцейшай Дзевы Марыі ў Магілёве з 2024 года. Раней праходзіў дыяканскую практыку ў Касцюковічах, а таксама некалькі месяцаў быў адміністратарам парафіі ў Бабруйску. Ксёндз Павел Сідарэнка, вікарый парафіі ў Небаўзяцця Найсвяцейшай Дзевы Марыі ў Магілёве з 2020 года. Ксёндз Яўген Балаўнёў, вікарый парафіі ў Небаўзяцця Найсвяцейшай Дзевы Марыі ў Магілёве 10 студзеня 2024 года распачаў пастырскую паслугу ў Магілёве. Ксёндз Віталій Драздоўскі, вікарый парафіі Святой Тройцы ў Касцюковічах з 2024 года. Раней з'яўляўся пробашчам парафіі ў Небаўзяцця Найсвяцейшай Дзевы Марыі у Магілёве. Айцец Натанаэль Вайтала, францішканін, пробашч парафіі Божай міласэрнасці ў Осіповічах. На Беларусі служыць Богу і людзям з 1998 года. Ксёндз Андрэй Таўрук, пробашч парафіі Безаганага зачацця Найсвяцейшай Дзевы Марыі ў Бабруйску з 2024 года. Ксёндз Канстантин Карака з'яўляецца душпастырам парафіі ў Глуску з 2006 года, а таксама вікарыем у Бабруйску. Таксама на Магілёўшчыне служаць сёстры-манахіні, перадусім кангрэгацыя сясцёр святога Дамініка
дамініканкі, у Бабруйску кангрэгацыя сясцёр святой Ядвігі ад беззаганнай Багародзіцы Панны Марыі, ядвіжанкі, у Осіповіча, кангрэгацыя сясцёр місіянерак святой сям'і у Магілёве.